Беларускі рэжысёр Андрей Кудзіненка распачаў працу над новую карцінаю «Масакра». Мастацкая стужка мае распавесці пра старонкі гісторыі нашага краю з 19 стагоддзя. Здымкі адбудуцца на замову Беларусьфільму, а граць будуць акторы з Беларусі, Расіі ды Польшчы. Андрей Кудзіненка гаворыць, што новы фільм стане адкрыццём не толькі беларускага кінематографу, але і сусветнага. Сёння ў Варшаве адбыўся кастынг, які наведаў і Сергей Падсасонны. Пакуль гэта толькі акторскія пробы. Здымкі новага фільму жахаў «Масакра», які мае выйсці ў сусветны кінапракат, Андрей Кудзіненка распачне напрыканцы верасня. Новы жанр бульба-хоррор. Там будзе і жах, і будзе жарт, і будзе секс, і будзе акцыя і так далей. Ну, зрабіць такі жанравае актыўнае кіно. Новы фільм Кудзіненкі стане своеасаблівым вяртаннем на Беларусьфільм. У 2004-м вядомы рэжысёр з'ехаў у Расію. Пасля забароны паказу ў нашай краіне ягонага фільму «Акупацыя містэрыі». Крытыкі назвалі стужку пачаткам беларускага несавецкага кіно, а ўлады абвінавацілі рэжысёра ў скажэнні гісторыі. Карціна «Акупацыя» была забаронена проста і ў свой час. Ну, вось так. А зараз, калі прыйшоў там новы дырэктар з Металін, там яны захацелі, каб вярнуць людзей, які з'ехалі ў свой час. Кудзіненка вяртаецца, але гістарычныя рэаліі не змяніліся. Новы фільм – гэта пошук праўды ў падзеях 19 стагоддзя. У стужцы «Акупацыя містэрыі» рэжысёр імкнуўся паказаць іншую гісторыю Другой сусветнай вайны. Тады чыноўнікі заявілі пра адмоўны ўплыў фільму на беларускую моладзь. Сёння моладзь, і не толькі беларуская, пачынае працаваць над чарговаю стужкаю Кудзіненкі. Гэтыя здымкі вельмі важныя для развіцця. У такім маладым веку можна працаваць за мяжой, спазнаць новыя культуры, новых людзей. Гэта аднолькава важна як для развіцця актора, так і для развіцця чалавека. Таксама зайграюць у новым фільме і вядомыя акторы з Беларусі, Расіі ды Польшчы. Сярод іх Малгажата Дрозд. Вельмі цудоўна нешта прыдумаць самому, папрацаваць над постаццю, бо гэтая роля вельмі характэрная, дзіўная, нештодзённая. Тут вялікае поле для гульні актора. Як будзе выглядаць новы фільм, ацэніць крытыка і глядач. Пакуль жа стыль Кудзіненкі займае высокія пазіцыі. Гэта самае істотнае і, магчыма, лепшае, што адбылося з беларускім кіно за апошнія 10 ці нават 15 гадоў. Штука ў тым, што Кудзіненка з аднаго боку працягвае традыцыі партызанскага кіно такім класічным беларускім фармаце. З іншага боку, гэта 100% еўрапейскі аўтар. Новая стужка «Масакра» мае з'явіцца на экранах Беларусі ды Еўропы ўлетку 2010 года. Пакуль Кудзіненка вярнуўся на Беларусьфільм, і гэта дае надзею, што новы фільм рэжысёра не будзе схаваны ад беларускага гледача і не будзе прэзентаваны выключна на экранах заходніх кінатэатраў. Бо час зразумець, што стужкі Кудзіненкі – гэта і ёсць сапраўднае беларускае еўрапейскае кіно. Сергей Падсасонны, «Аб'ектыў».